Рабочы чацвер прэзідэнта пачаўся з кадравага дня і буйных прызначэнняў, якія закранулі і паўднёва-ўсходні рэгіён. Петрыкаўскі райвыканкам, які застаўся без старшыні пасля пераходу Александра Верамеева на новую пасаду, сёння афіцыйна атрымаў кіраўніка. Раён узначаліў Яўген Шкробат і адразу ж жорсткія задачы ад першага. Что касается Петриківського райисполкома, вы понимаете, что я там бываю не единожды. Конечно, тоже видел. Очень внимательно наблюдаю вообще за Полешуками и развитием Полесья. Это когда-то было моей болью. Сейчас я рад, что все-таки люди там живут более-менее прилично. Это во-первых, что вы всегда будете на глазах. Развіваць раён Яўген Шкробат будзе з высокай стартавай пазіцыі. Прэзідэнт асабліва падкрэсліў, папярэднік пакінуў пасля сябе моцную базу і добрую рэпутацыю. Менавіта таму планка чаканняў лімітаваная, а патрабаванне за вынік будзе ў разы больш жорсткім, чым на ранейшым месцы працы ў Жыткавічах. Несмотря ни на что, работы в Петрикове достаточно, и показать себя тоже есть где. Поэтому, смотрите, легкой жизни он там не обещает. Кадравы чацвер перамясціўся са сталіцы ў рэгіён. Ужо пасля абеду ў Петрыкаве склікалі пазачарговую сесію раённага савета дэпутатаў. Прадстаўляючы новага кіраўніка актыву, губернатар Іван Крупко адзначыў, што раёну ўдалося захаваць станоўчую дынаміку, аднак на парадку дня застаюцца вострыя пытанні, якія патрабуюць неадкладнага вырашэння. Мясцовы дэпутацкі корпус аднагалосна падтрымаў кандыдатуру Яўгена Шкробата падчас адкрытага галасавання. Галоўны іспыт для новага старшыні – аграрны сектар. Узгадняючы назначэнне мясцовых кіраўнікоў, прэзідэнт асобна спыніўся на пытанні ўзбуйнення АПК. Александр Лукашенко перасцярог кіраўнікоў раёнаў ад бяздумнага аб'яднання гаспадарак. Механічнае далучэнне адстаючых прадпрыемстваў да перадавых не панацэя. Да гэтага пытання на петрыкаўскай зямлі падыдуць адказна і з галавой. Мы понимаем, как работать на земле. Мы выходцы из сельского хозяйства, поэтому активно будет работать отрасль как мелиорации, культура земледелия. Также будут дорожные службы. И полностью весь регион будет подтянут на наведение порядка на каждом клочке земли. Каждый гектар, каждая сотка земли будет задействована. На сегодняшний день уже идет процесс реорганизации. Это процесс продажи акций Челющевичей. Челющевичам продаются новоселки. Получается, по новоселкам на 26-й год стоит задача завершить данную процедуру, на 27-й год. Также это все прописано протокольно. У нас предприятие Курицичи также войдет в состав Челющевич под Беларусь-Калий. Зрэшты, у планах новага старшыні далёка не толькі аграрны сектар. Галоўны арыенцір – камфорт мясцовых жыхароў усюды і ва ўсім. Ад якасці дарог да сацыяльнай інфраструктуры. Мы вырашылі прагуляцца па вулачках Петрыкава і спыталі ў людзей, якіх перамен і абнаўленняў яны чакаюць ад новага кіраўніцтва раёна. Хотелось бы для детей каких-то игровых, чтобы были. Потому что детей сильно сводить некуда, чисто игровые площадки, садик, вот, а так. Хотелось бы, наверное, разнообразие каких-то магазинов. Торговый центр. Сейчас, в принципе, все хорошо. В городе чисто, красиво, аккуратно. Поэтому что даже добавить, не знаю. На мой взгляд, в Петрикове не хватает хорошей инфраструктуры, чтобы был общественный транспорт, чтобы были автобусы, которые ездят постоянно. С учетом того, насколько небольшие узкие здесь дороги и улицы, тяжело, мне кажется, добавить озеленение кое-где. Вот. Но в целом, мне кажется, достаточно много и так всего, что уже есть. Запыты людзей і даручэнні прэзідэнта сфарміравалі дакладную дарожную карту для абноўленай вертыкалі Петрыкава. Крэдыт даверу новаму кіраўніку выдадзены сур'ёзны, але і часу на разварушванне няма. Вынік патрэбен тут і цяпер. Ці справяцца на месцах з жорсткімі патрабаваннямі першага, пакажа час. І, вядома, узровень камфорту ў жыцці кожнага жыхара раёна. Тацяна Піменёнкава, Ігор Марышченка, тэлерадыёкампанія «Гомель».